Зала гарадской бібліятэкі Брэста з цяжкасцю ўмясціла ўсіх жадаючых пазнаёміцца з кнігай навукоўцаў, прадстаўнікоў грамадскасці. Атлас крэпасці Брэст-Літоўск, том 3, фортавы перыяд 1876-1915 гадоў і база дадзеных спадчына брэсцкай крэпасці – вынікі міжнароднага праекта. У яго аснове унікальны матэрыялы, якія амаль стагоддзя праляжалі пад грыфам «сакрэтна» у найбуйнейшых военных архивах России и Польши. Мы осознанно отошли от любых оценок истории, осознанно отошли от перепечатки уже известного материала, так как атлас должен дополнять тот широкий исторический пласт работ, который создали белорусские, не только белорусские историки. Поэтому тут только новый материал, и если и есть какие-либо оценки, это оценки тех людей, которые эту крепость создавали, но ни в коем случае не наши. Для многих уявление об крэпасці абмяжоўваецца мемарыяльным комплексам Брэсцкая крэпасць-герой. Але гэта толькі цытадэль, якая займае 1/3 ад агульнай плошчы крэпасці Брэст-Літоўск. Таму у адукацыйна-асветніцкіх і прафесійных мэтах важна выкарыстоўваць новыя крыніцы ведаў. Данные объекты интересны, в общем-то, как я считаю, для широкого круга исследователей. То есть это и специалисты, военные историки, архитекторы, строители и так далее. И, в общем-то, общественность, которая часто, находясь даже рядом, вот там, проживая рядом с этими объектами на этих территориях, они, в общем-то, люди не знают в абсолютной массе, что это за объекты. И получив какую-то информацию о том, что это, в общем-то, можно в дальнейшем планировать какое-то их дальнейшее использование, какое-то развитие. Кніга – крыніца дакладных архіўных матэрыялаў. Сёння гаворка ідзе аб тым, што база дадзеных і атлас могуць стаць першым крокам да з'яўлення новых музейных экспазіцый, турыстычных маршрутаў, павышэння якасці рэстаўрацыйных праектаў, даследчых работ студэнтаў і навукоўцаў па тэме спадчыны Брэсцкай крэпасці. Атлас Брестской крепости предназначен для очень широкой аудитории. Это не сухая научная работа для узкого спектра специалистов, это научно-популярная работа. И, наверное, самая сложная задача для нас была сделать этот атлас доступным для горожан, для музейного сообщества, для историков, для людей, интересующихся историей крепости, для туристов и для тех, кто готовит туристические маршруты. За 3 гады працы над атласам у каманды Фонду развіцця Брэсцкай крэпасці назапасілася велізарная колькасць матэрыялу. Таму ў будучыні плануецца выданне тома 2 па гісторыі будаўніцтва крэпасці і 1 пра гісторыю старажытнага Берасця.